У інтэрнаце Баранавіцкага дзяржаўнага універсітэта, дзе жывуць студэнты з Туркменістана, напярэдадні святкавання Наўруза ад самай раніцы пачынаецца гарачая пара. Гатуюць нацыянальныя стравы, якіх падчас святочнай трапезы павінна быць 7. Галоўным пачастункам лічыцца плоў. Яго звычайна размяшчаюць у цэнтры стола і ядуць усёй сям'ёй. Праздничный плов отличается с обычного плова. Мы в праздничном плове добавляем туда изюм, чтобы было в новом году, Новый год было богаче и чтобы было счастье. Падчас Наўруза і жанчыны і мужчыны займаюцца выпечкай разнастайных прысмакаў з теста. Звычайна выпякаецца шмат хлеба, салодкага печыва, пішмэ і іншых ласункаў. Я сегодня спекла самсу, это слоеное тесто, и внутри там мясо, можно тыкву добавить и лук. А еще мы готовим хлеб, это традиционные лепешки, чурек называется, и своим формам, видом она обозначает солнце. Пачаставацца ўсімі гэтымі стравамі з нацыянальным туркменскім каларытам можна было падчас святочнага мерапрыемства, якое адбылося ў культурна-творчым цэнтры універсітэта. Гасцям тут таксама прапанавалі пазнаёміцца з выставай туркменскай народнай творчасці і нават паспрабаваць свае сілы ў туркменскім караоке. І, канешне, не абышлося без яскравай і разнастайнай канцэртнай праграмы. В связи с тем, что у нас туркменских граждан занимается 376 человек, мы считаемся с традициями этих людей, потому что они действительно принимают активное участие в общественной жизни вместе с нашими студентами. И мы считаем своим долгом тоже адекватно отвечать на их традиции. Вот этот праздник Навруз, он уже у нас стал традиционно, отмечается на протяжении последних 5 лет. В этот день студенты приходят, представляя свою национальную культуру. Зачастую получается так, что они показывают совместные номера вместе с нашими студентами. Наўруз Байрам – одно з самых старажытных святаў, якое ЮНЕСКО нават уключила ў спіс культурнай спадчыны. У Туркменістане Наўруз святкуецца на працягу 3 дзён. Лічыцца, што ў гэты час нельга сварыцца і сумаваць, а толькі радавацца і весяліцца. Тады і ўвесь будучы год будзе шчаслівым і паспяховым. Алена Ракусь, Людмила Салдзина, Юрий Титов, телерадиокомпания «Брест».